Не магчыма расказаць усё, што адбываецца ў Беларусі за апошнія 3 месяцы, таму што больш не існуе правоў чалавека, больш не існуе законаў, а праца журналістаў стала проста небяспечнай. Кожны вечар ты не ўпэўнены, ці вернешся ты дадому. Да цябе могуць прыйці з вопшыкам, цябе могуць арыштаваць, у цябе могуць выстраліць, цябе могуць збіць. Праца стала практычна немагчымая, паўнацэнная. Журналісты працуюць як партызаны. Чым менш цябе заўважаюць, тым лепш. Аднойчы мой калега сказаў, што ў свеце мы цікавыя толькі калі нас б'юць. І, напэўна, гэтым можна растлумачыць, чаму ўсе гэтыя месяцы мы не здаемся. Мы вельмі хочам пабудаваць краіну, которая будзе цікавая ў свеце не толькі калі нас б'юць. От сусветных организаций, от коллег, конечно, хотелось бы, как подеи, которые зараз отбываются у Беларуси, осветлялись як мага больш, как показывалася допомога людям, якія потерпели от гэтых подей, как вы подтримали наших студентов, у тым ліку и студентов будучых журналістаў, каб вы запрашалі іх на стажыроўкі ў свае рэдакцыі, а пасля яны вярталіся сюды і рабілі журналістыку яшчэ лепшай і яшчэ мацнейшай у той новай Беларусі, которую мы хутка пабудуем. Нам бы хацелася, каб палітыкі замежных краін выказвалі не толькі асаблівую заклапочанасць, а прымалі сапраўдныя меры супраць тых, хто зараз чыніць гвалт над беларусамі, над усімі нами, таму што цяпер журналіст, як і чалавек любой другой прафесіі, апынуўся ў абсалютна аднолькавых умовах. У нас проста ні ў кога не засталося ніякіх правоў.